Матэвуш Маравецкі напужаў іншаземцаў, якія жывуць у Польшчы. Палітык хоча жорсткай міграцыйнай рэформы. Піс Качынскага прапануе дэпартаваць беспрацоўных украінскіх мужчынаў, а дэпутат Януш Кавальскі хоча дэпартаваць усіх без уключэння украінцаў у Польшчы. Гэта падказ зроблена ў Польшчы з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы разбіраемся, што адбываецца з тэмай міграцыі ў польскай палітыцы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе зроблена. Вітанки! Ми з Ваксом хочемо запросити вас на святкування другого дня народзінаў подкаста «Зроблена ў Польшчы». Разом з вами ми запишемо новий випуск подкаста. Усе жадаючі змогуць паўдзельнічаць у палітычным квізе. І, конечно ж, мы адсвяткуем другую гадавіну выхада нашага з вами праекту. 30 жніўня, у нядзелю, аж о 14 гадзіне у стендап-локалі пры вуліцы Наваковскіку, 16 у Варшаве. До сустрэчы. Кірыл, складаецца ўражанне, што тэма міграцыі становіцца цэнтральнай перад выбарамі ў польскай палітыцы. Ці гэта так? Так, сябры, праз некалькі дзён распачнецца новы палітычны сезон, і ўвесь гэты палітычны сезон будзе прысвечаны перадвыбарчай кампаніі, якая насамрэч трывае ўжо год прыкладна, але мы ўваходзім у такую найгарачэйшую фазу. І прыкладна ў гэты момант становіцца зразумелым, якія тэмы будуць галоўнымі тэмамі на надыходзячы перадвыбарчы год. Як звычайна гэта бывае, менавіта правы бок палітычнай сцэны ў Польшчы раздае карты. Менавіта ў іх атрымліваецца заходзіць тыя тэмы, якія становяцца пасля менавіта вядучымі тэмамі у перадвыбарчай кампаніі. Як таксама даволі звычайна, правы бок палітычнай сцэны больш за ўсё гуляецца на эмоцыях, а перадусім на эмоцыях негатыўных. Тое, што яны рабілі апошнія ўжо, можна сказаць, 2 дэкады, гэта знайсці некага ворага ці знайсці нейкую праблему, раздуць яе да маштабаў, проста выходзячы па-за межы нашага сусвету, ну і, канешне, пачаць з гэтай праблемай ваяваць. Так яны рабілі, напрыклад, у 2015 годзе, ось калі таксама пужалі палякаў тэмай міграцыі. Так яны рабілі ў 2019 годзе і 2020, калі яны галоўнай праблемай для палякаў зрабілі праблему ЛГБТ, напрыклад. Вось. А у дадзены момант ўсё ўказвае на тое, што менавіта тэма міграцыі ізноўку станецца вось той галоўнай тэмай. Пры гэтым яны ўжо настолькі заблыталі ўсё гэтую тэму, напрыдумлялі новых і новых дадатковых страшылак вось у ёй, што, скажем так, яны ўжо самі, на мой погляд, не асабліва могуць разабрацца ў тым, што яны, уласна, нарабілі. Вось, бо палякі ўжо баяцца не проста нейкіх там мігрантаў, якія на мяжы намагаюцца патрапіць у Польшчу, яны ўжо пачалі ваяваць проста з людзьмі на вуліцах нашых гарадоў, так? І вось тыя прапановы, якія прагучалі апошнім часам з вуснаў толькі правых палітыкаў, так, гэта права і справядлівасць, гэта Януш Кавальскі, які былы дэпутат права і справядлівасці, і Матэвуш Маравецкі, былы прэм'ер і таксама былы ўжо дэпутат права і справядлівасці. І тое, што яны робяць, можна назваць ужо такой вось гонкай пужалак, страшылак, так, бо кожная з гэтых фармацый, кожны з гэтых людзей прапановае ўсё больш і больш жорсткія варыянты барацьбы з вось той праблемай, якую яны запрапанавалі польскаму грамадству. Добра, сёння мы абмяркуем усе гэтыя 3 пужалкі, і давай пачнем хіба з самай сістэмнай. Тое, што прапанаваў Матэвуш Маравецкі, яго партыя «Развіццё плюс», яны прапанавалі новую міграцыйную стратэгію. Давай раскажам пра яе коротка. Матэвуш Маравецкі, ягоная фармацыя, то бок таварыства «Развіццё плюс», якое найверагодней праз пару месяцаў ужо будзе аформлена ў новую палітычную партыю,
запропанавала комплексны падыход, комплексную міграцыйную стратэгію, якая складаецца з 5 слупоў, ці па-польску філяраў. Па меркаванні Матэвуша Маравецкага, усе гэтыя слупы павінны поўнасцю вырашыць праблему з міграцыяй у Польшчы. Тое, што праблема ёсць, гэта сапраўды праўда, бо ўсё ж такі тое, што мы назіраем у дадзены момант, гэта абсалютна не сістэмны падыход. Пры гэтым нагадаю, што сённяшні ўрад таксама мае сваю міграцыйную стратэгію. І я неаднакратна крытыкаваў урад за тое, што яны гэты дакумент стварылі. Я памятаю таксама, што эмоцыі сярод, прынамсі, беларускай грамады ў Польшчы былі такія ж самыя. Усё прапала. Такая была галоўная эмоцыя, пакуем валізкі і выязджаем. Тое, што я бачу ў дадзены момант у сярод рэакцыі беларусаў на прапанову Матэвуша Маравецкага, гэта амаль тое ж самае, што было 2 гады таму, калі ўрад Туска запрапанаваў стратэгію сваю. Вяртаючыся да гэтых слупоў. Гэтыя слупы складаюцца з такіх тэмаў. Гэта жорсткі кантроль за межамі краіны. Гэта так званая мапа потреб, то бок карта патрэбаў, так, польскай дзяржавы. Сюды ўваходзяць, напрыклад, ліміты на візы, сюды ўваходзяць, напрыклад, спісы пажаданых прафесій таксама, так. Сярод далейшых гэтых слупоў, філяраў, гэта вяртанне палякаў з-за мяжы, таксама сціслы кантроль над мігрантамі і міграцыяй. І тут таксама цікавостка, гэта безварунковая і прымусовая асіміляцыя. Пры гэтым уся гэтая прапанова запакованая у такую абёртачку вельмі жорсткага падыходу. Матэвуш Маравецкі проста ледзь не грымеў падчас сваёй прэс-канферэнцыі. І нават тыя словы, якія ўжываліся ім падчас абвяшчэння гэтай праграмы, гэтай рэформы, таксама ўказваюць на тое, што дзяржава бярэ назад кантроль за працэсам міграцыі. Агулам, я на сваёй памяці за апошнія прыкладна 10-15 гадоў у розных краінах чуў вельмі падобныя прапановы, і нават у Вялікабрытаніі, памятаю, была амаль што ідэнтычна ўсё выглядала, і ўсё было пад лозунгам «take back control», то бок вяртанне кантролю за міграцыяй. У выніку, гэта такі спойлер караценькі, так, у выніку у выпадку з Вялікабрытаніяй ніякага кантролю не атрымалася, а яны зарабілі проста яшчэ больш. Паглядзім, што будзе. Давай больш падрабязна паразмаўляем пра гэтыя філяры ці слупы. Першы прапануе абмеркаваць гэты поврут палякаў. Там прапаноўваецца зрабіць такую зніжку у 50% на падатак ПІТ для тых палякаў, якія вяртаюцца ў Польшчу. Што ты пра гэта думаеш? Наколькі гэта рэальна можа развярнуць гэты тренд і сапраўды будзе больш палякаў вяртацца ў Польшчу, чым з'язджаць? Так, адной з галоўных прапановаў з'яўляецца вяртанне палякаў, якія жывуць па-за межамі Польшчы. Нагадаю, што нават каля 20 мільёнаў палякаў і людзей польскага паходжання жывуць у розных краінах свету, у заходняй Еўропе і ў абодвух Амерыках. Лічбы вялікія, так, і Матэвуш Маравецкі вырашыў, што зніжка ў 50% на падатак ПІТ на працягу 5 гадоў павінна заахвоціць людзей. Для тых, каго недастаткова заахвоціць, зробіць яшчэ зніжкі ці там бонусы на, напрыклад, крэдыты на жытло, ці нават на арэнду жытла. Ці фактычна такія зніжкі і такія фінансавыя бонусы дапамогуць палякам прыняць рашэнне і вярнуцца ў Польшчу. Я не да канца перакананы. Бо, перадусім, не толькі грошы важныя для тых людзей, якія жывуць за мяжой. Пры гэтым я асабіста ведаю ўсё ж такі шматлікіх людзей, якія жывуць па 20, па 30 гадоў, напрыклад, у той жа Вялікабрытаніі ці, напрыклад, у іншых краінах Еўрапейскага Саюза ці Амерыцы. І далёка не толькі грошы тут для іх важныя. Вельмі важна разумець, што у выпадку з людзьмі, якія жывуць 2-3 дэкады альбо нават больш
па-за межамі Польшчы, у іх ужо іншы менталітэт. Ось. Гэта вельмі важна. І людзям, якія пражылі такую вялікую колькасць часу па-за межамі Польшчы, будзе даволі цяжка вярнуцца. Таксама для шматкіх гэтых людзей важным з'яўляецца фактар, напрыклад, перспектыў ці фактар стабільнай краіны, стабільнасці краіны. Бо Польшча ў дадзены момант, канешне, неверагодна добра развіваецца. І Польшча зрабіла неверагодны скачок цывілізацыйны, так? Але ўсё ж такі, я таксама ў адным з нашых выпускаў казаў, што пыха крочыць перад упадкам, так? То бок трэба разумець, што гэта ўсё яшчэ не замацавана настолькі моцна, так? То бок павінна прайсці яшчэ 1-2 дэкады, каб вось той узровень развіцця ў Польшчы, які ёсць, стаўся фактычна стабільным падмуркам на будучыню, і гэта маглі б скарыстацца гэтыя людзі. Акрамя таго, бачна, што адзіны механізм, які разумеюць шматлікія польскія палітыкі, гэта засыпаць праблему грашыма. Я не да канца перакананы, што гэта спрацуе таксама у фінансава-бюджэтным плане. Бо трэба разумець, што, напрыклад, прыязджаючы у Польшчу ў дадзены момант мігранты, яны пачынаюць працаваць і адразу плацяць і поўную стаўку падатку ПІТ, поўныя складкі на ЗУС ці НФЗ, напрыклад, так. І калі замясціць гэтых людзьмі, якія будуць мець вялікія льготы, так, то трэба гэтую дзіру неяк залатаць. А ў Польшчы ў дадзены момант ўсё ж такі грашэй асабліва на гэта няма. У бюджэта ёсць вялікая праблема з дэфіцытам, і тое, што прыйдзе Матэўш Маравецкі, нічога насамрэч асабліва не зменіць. Бо выдаткі, напрыклад, на службу аховы здароўя ці выдаткі на абарону, якія неверагодна моцна растуць у апошнія гады, яны нікуды не знікнуць. Яны застануцца з намі. Таму я не асабліва веру ў рэалізацыю менавіта гэтай праграмы, і што атрымаецца заахвоціць адпаведна вялікую колькасць людзей. Мы яшчэ там зараз паразмаўляем пра менавіта лічбы. Так, давай пра лічбы і пра колькасць людзей. Матэўш Маравецкі таксама прапануе зрабіць ліміты на кожны год па таму, колькі працоўных віз можна выдаваць людзям, мігрантам з-па-за межаў ЕС. Размова ідзе пра лічбу 35-50 тысяч. Што мы ведаем агулам пра гэта? Наколькі гэтыя лічбы гэта сапраўды адпавядае патрэбам польскага рынку? Насамрэч, ужо ў дадзены момант вядома, што не асабліва адпавядае. Бо згодна з рапартам асацыяцыі польскіх прадпрымальнікаў, Левіятан яно называецца, патрэба польскай эканомікі ў новых працоўных руках складае на дадзены момант каля 100 тысяч чалавек. То бок тая лічба, якую называем Матэўш Маравецкі, яна ўжо на самом пачатку ў 2-3 разы менш, аніжылі патрэбы эканомікі. Так? Я разумею, што Матэўш Маравецкі тут хацеў бы замясціць другую палову, так, менавіта тымі палякамі, якія вельмі ахвоча вярталіся з-за мяжы Польшчы. Але так, як я ўжо сказаў, я не асабліва веру ў рэалізацыю такога плану. І акрамя пытаннячкаў да саміх лічб, якія відавочна заніжаныя, у мяне яшчэ ёсць пытаннячка да іннага пункту у гэтым ступе. А менавіта, што будзе рабіцца план на найбліжэйшыя 5 гадоў. То бок мы сёння, у 2026 годзе, вызначымся адразу з лімітамі па візах на 2031 год. Я разумею, конечно, што ў разуменні палітыкаў, якім больш за 50 гадоў, планавая эканоміка яшчэ недзе там сядзіць у галаве. Але ўсё ж такі я не асабліва веру ў тое, што у сённяшнім дынамічным свеце, дзе абсолютна невядома, што будзе нават праз год. Бо ёсць вельмі шмат розных фактараў, якія могуць неверагодна моцна паўплываць на тыя ці іншыя рэчы ў нашай эканоміцы. Заўсёды ёсць Дональд Фрэдавіч Трамп, напрыклад, які можа ўвесці пошліны ў 1 мільярд адсоткаў, так, з апошняга дня, напрыклад, заўтра іх адмяніць. У выніку, і, конечно, не толькі дзеянні самого Трампа, але шматлікія яшчэ іншыя фактары, тая ж самая Расія, Кітай і гэтак далей,
У выніку ёсць вельмі шмат розных фактараў, якія прыводзяць да таго, што эканоміка не асабліва стабільная, так, і у кожным моманце можа зменіцца нешта, што паўплывае, напрыклад, на колькасць людзей, на якія у гэтай эканоміцы працуюць. Так, таму я абсалютна не веру ў рэалізацыю такога плана, што можна будзе распісаць вось на бліжэйшыя 5 гадоў патрэбу польскіх прадпрымальнікаў у працоўных руках. Давай пяройдзем да тэмаў, якія больш датычацца мігрантаў, то бок нас, якія ўжо жывуць у Польшчы. Што там за індывідуальны рахунак і размова не пра банкаўскі? І што за дэпартацыйныя алерты, бо гучыць даволі грозна. Ну, гэта ўжо, скажем так, у нечым нагадвае, напрыклад, Кітайскую Народную Рэспубліку, так, дзе ёсць такі скорынг кожнага грамадзяніна. Вось кожны грамадзянін мае такі вось свой рахуначак у дзяржаве, і яна ацэньвае па гэтым рахуначку, ці гэты чалавек благанадзейны, ці не асабліва благанадзейны і патрабуе нейкай там рэсацыялізацыі ці лепшага выхавання ў стылі камуністычнай партыі. Пра што гаворка? Прынамсі, па той інфармацыі, якая ёсць на дадзены момант, гэта была б нейкая новая база даных, якая аб'ядноўвала тое, што ўжо насамрэч існуе. Так, бо ў дадзены момант, так ці інакш, кожны з нас мае некалі гэта былі папачкі, якія стаялі на полачках, цяпер гэта проста некая пазіцыя ў Excel, напрыклад, так. Вось такая, напрыклад, ёсць база даных паліцыі, дзе бачныя правапарушэнні кожнага грамадзяніна, так. У стражы гранічнай, напрыклад, ёсць інфармацыя па перасячэнні мяжы, напрыклад, так. Ёсць шматлікія іншыя. Вось у гэтым выпадку была б створаная вось такая цэнтральная эвідэнцыя, то бок цэнтральны рэестр, у якім кожны іншаземец меў бы такую вось сваю асаблівую папачку. І ў выніку, калі б згодна з нейкімі там крытэрыямі гэты чалавек набліжаўся бы да таго, каб прызнаць яго неблаганадзейным, то аўтаматычна запускаўся бы такі дэпартацыйны алерт. Ось, то бок такая мігалачка, якая дала адразу распараджэнне, напрыклад, новай дэпартацыйнай службе, якую таксама прапануе стварыць Матэўш Маравецкі. І гэты чалавек вельмі хутка знайшоўся б па-за межамі Жэчпаспалітай. Ці, напрыклад, пачаў бы рабіць нейкія добрыя справы, каб палепшыць свой рэйтынг? Незразумела. Ну, Слухай, Вось, дарэчы, пра тое, што там можна нейкім чынам паляпшаць свой рэйтынг. Напрыклад, не ведаю, выйсці на плошчу і 5 разоў сказаць слава Матэўшу Маравецкаму, напрыклад. Вось. Няма. Такіх інструментаў там няма. Гаворка ідзе толькі вось пра тое, чым чалавек займаецца, дзе працуе, якія плаціць падаткі, якія плаціць узносы ў ЗУС ці НФЗ. Ну і, канешне ж, якія здзейснівае правапарушэнне. Слухай, ну гэта пакуль, магчыма, нешта зменіцца. Глядзі, ты ўжо закрануў наступную прапанову, Гэта новае вось разуменне лічбавай дзяржавы, вось якое прапануе нам Матэўш Маравецкі. Ты ўжо закрануў тэму новай дэпартацыйнай службы. Давай пра яе пагаворым крыху. Ці сапраўды яна патрэбная, ці можа тыя механізмы, якія ўжо працуюць у грамадстве, ўсё ж такі працуюць сапраўды? Матэўш Маравецкі запрапанаваў стварыць там две новыя структуры. Першая — гэта міністэрства асіміляцыі і міграцыі, і другое — гэта вось новая дэпартацыйная служба, то бок нейкі новы польскі адпаведнік амерыканскай ICE. Да чаго прыводзяць, напрыклад, новыя службы, якім даюцца нейкія надзвычайныя паўнамоцтвы? На амерыканскім прыкладзе мы ўжо таксама маглі пабачыць. Гэта так ці інакш прыводзіць да пэўных перагібаў. Тая карцінка, якая пайшла ў свет са Злучаных Штатаў Амерыкі, казала, што лепш так, канешне, ўсё ж такі не рабіць. Гэта па-першае. Па-другое, я не да канца разумею, навошта нам у сэнсе Польшчы ствараць нейкую новую службу, якая б займалася менавіта дэпартацыяй. Бо ўсё ж такі у дадзены момант дэпартацыі ўжо трываюць. І тое, што абвесціў Матэўш Маравецкі, гэта не нешта новае. Штогод Польшча дэпартуе, калі не памыляюсь, десяткі тысяч на дадзены момант на грамадзян розных краін. Адпаведна, канечне, на першым месцы там грамадзяне Украіны, бо іх больш за ўсё ў Польшчы. Недзе там на другім ці трэцім месцы дакладна будуць таксама і беларусы. Вось. У дадзены момант гэтым займаецца перадусім страж гранічна.
так, то бок пагранічная служба Польшчы у супрацы, напрыклад, з паліцыяй. І наколькі бачна, яны даюць сабе рады. І няма неабходнасці ствараць нейкую новую дэпартацыйную службу. Таму я вельмі крытычна стаўлюся, ну, я насамрэч крытычна стаўлюся амаль што да кожнага з гэтых пунктаў. Ёсць тут, канешне, у некаторых месцах рацыянальнае зерне, як, напрыклад, міністэрства. Тое, што адбываецца ў дадзены момант сістэма міграцыі ў Польшчы ўсё больш і больш нагадвае хаос. Гэта, дарэчы, вялікая мая прэтэнзія да сённяшняга ўраду. Бо яны пачалі закручваць гайкі, але закручваюць іх спосабам несістэматычным. То бок мы, напрыклад, з вамі, нават калі грамадзянін Польшчы, але ўсё ж такі мае сябры, мае родныя гэта мігранты, якія таксама праходзяць праз розныя міграцыйныя працэдуры. І я бачу, што, напрыклад, правілы гульні ў дадзены момант мяняюцца падчас самой гульні. Чалавек, ёсць шматлікія прыклады, калі людзі, напрыклад, падавалі ўнёскі на карту пабыту ці грамадзянства год ці два таму, а ў дадзены момант зненацку даведваюцца, што тыя правілы, па якіх яны падавалі, яны ўжо не дзейнічаюць. І ужын да спраўцы зуземцаў пачаў стасаваць новыя прынцыпы. І гэтыя людзі, напрыклад, могуць атрымаць адмову. Няма сістэмнага падыходу у дадзены момант. Магчыма, стварэнне нейкага міністэрства пры добрай рэалізацыі, пры добрым падыходзе, з добрым менеджментам магло б гэтую сістэму направіць. То бок, на маю думку, стварэнне такога міністэрства магло б дапамагчы пазбавіцца сістэмы тых праблем, якія накапіліся і ёсць на дадзены момант. Але ў выпадку, напрыклад, з новай дэпартацыйнай менавіта службай, я лічу, што гэта нерацыянальнае выдаткаванне грошай і стварэнне новай непатрэбнай дзяржаве службы. Таксама Маравецкі кажа пра безумоўную асіміляцыю. Што ты пра гэта думаеш? Наколькі гэта... Ну, то бок, мы цэлы час у сваіх выпусках кажам пра інтэграцыю і кажам, што гэта добра, што трэба вучыць польскую мову, знаёміцца з польскай культурай і гэтак далей, але ўсё ж такі тут быццам бы размова пра штосьці іншае. У мяне такое адчуванне, што пераблытаныя словы крыху, бо пры гэтым наўмысна. Абсолютно ўпэўнены, што людзі з каманды Матэвуша Маравецкага разумеюць розніцу паміж асіміляцыяй і інтэграцыяй. Іншая справа, што гэтага не разумее іхні электарат. Электарат, у цэлым людзі, палякі і людзі іншых краін таксама не асабліва разумеюць розніцу паміж гэтымі двумя паняццямі. Але у даследаваннях грамадскай думкі, у гэтых паглыбленых на фокус-групах і так далей, камандзе Матэвуша Маравецкага выйшла, што слова менавіта асіміляцыя выклікае найбольшую рэакцыю. І гэтае слова палякі ведаюць найлепш. Менавіта таму гэтая прапанова была апранутая у такую упаковачку. Так што прымусовая, брутальная нават, як сказаў Матэвуш Маравецкі, асіміляцыя. І нават вось тое міністэрства, пра якое я хвілінку таму казаў, яно б называлася міністэрствам міграцыі і асіміляцыі менавіта. Пра што тут гаворка? Гаворка пра тое, каб іншаземцы вучыліся на польскай мове перадусім, пры гэтым вучыліся актыўна і эфектыўна яшчэ, што вельмі важна. Пры гэтым адсутнасць навучання будзе адным з повадаў, каб чалавека дэпартаваць з Польшчы. Пры гэтым у мяне, канечне, адразу паўстае пытанне, як гэта магло б выглядаць на практыцы па думках Матэвуша Маравецкага. Не ведаю, будуць хадзіць нейкія грамар-нацыі патрулі. Бачу нейкіх рэальных механізмаў, каб рэалізаваць усё так, як сказаў гэта Матэвуш Маравецкі. Таксама, згодна з ягонай прапановай, іншаземец мусіць навучыцца культуры і традыцыям і гісторыі Польшчы. Насамрэч, у гэтай прапанове нечага асабліва новага няма, бо гэта вельмі моцна нагадвае план увядзення гэтага грамадзянскага тэсту, які, хутчэй за ўсё, будзе уведзены сённяшнім урадам. Агулам, калі паглядзець на
ўсю прапанову Матаўша Маравецкага, то гэта такая кампіляцыя шматлікіх ідэй, якія ўжо былі, якія прапаноўваліся і сённяшнім урадам, якія прапаноўваліся і правам і справядлівасцю і канфедэрацыі, але ўсё гэта яшчэ было упакована вось у такую упакоўку брутальнасці, рашучасці і станоўчасці, так? Бо менавіта гэтага ў дадзены момант патрабуе электарат. Агулам гэта гульня менавіта пад хацелкі і жаданні электарата. І я абсалютна перакананы, што ўвесь гэты план быў збудаваны ў сціслай супрацы з палітэхнолагамі, якія правялі аналіз тых даследаванняў грамадскай думкі, якія Матэвуш Маравецкі заказаў для сваёй партыі. Таксама там было штосьці пра прыпыненне ўдзелу ў наземнай частцы шэнгенскага пагаднення праз рэферэндум. Аб чым увогуле размова і наколькі гэта рэальна? Увогуле мне вельмі не падабаецца, што палітыкі часцей за ўсё ж такі з правага боку, але не толькі. Настолькі спаганілі ідэю рэферэндуму. Бо шчыра, рэферэндум гэта павінна быць нешта святое. Да чаго мы звяртаемся вельмі рэдка, прынамсі ў нашай сістэме, бо ўсё ж такі не Швайцарыя, дзе рэферэндумы адбываюцца па некалькі дзесяткаў разоў на год. Але яны павінны выкарыстоўвацца ў нейкіх надзвычайных сітуацыях, калі вырашаецца сапраўды неверагодна важнае нешта для краіны. Як, напрыклад, уваход у ЕС, калі быў праведзены рэферэндум, ці прыняццё новай канстытуцыі. А тут рэферэндум па выхадзе з шэнгенскай зоны. Цікава, конечно. Цяпер да сутнасці пытання. Немагчыма проста так узяць і выйсці з шэнгенскай зоны. Гэта па-першае. Дзеля гэтага патрэбна згода ўсіх іншых краін Еўрапейскага Саюза. Я не да канца перакананы, што атрымаецца вельмі хутка такую згоду атрымаць. Увогуле, у дадзены момант, акрамя таго, ўжо ёсць пэўныя механізмы, якія дазваляюць тымчасова увесці кантроль на межах. І Польшча таксама карысталася гэтымі інструментамі. Напрыклад, калі адбываліся нейкія вельмі важныя спартовыя мерапрыемствы ў краіне, ці калі быў, напрыклад, міграцыйны крызіс у 15-м годзе. Акрамя таго, так ці інакш, людзі, якія ездзілі асабліва праз наземныя межы Польшчы з іншымі краінамі Шэнгену, ведаюць, што нават ужо ў дадзены момант, і так было і раней, і так і ёсць дагэтуль, адбываюцца выбарчыя кантролі. Я сам, напрыклад, памятаю, што мяне некалькі разоў на розных межах, ці то з Германіі, ці то з Чэхіі, правяралі дакументы. То бок, механізм кантролю за гэтым уже ёсць. І тое, што Матэўш Маравецкі прапануе зрабіць менавіта рэферэндум, то гэта, на мой погляд, увогуле чысты папулізм. Ну і давай падвядзем нейкія вынікі, ты пра гэта ўжо кажаш, але ўсё ж такі вось гэтая прапанова развою плюс Матэўша Маравецкага гэта рэальная нейкая альтэрнатыва той стратэгіі, што ўжо існуе, ці ўсё ж такі гэта проста гульня на электарат перад выбарамі? Гэта і адное, і другое. На пачатку гэта спроба сістэматызаваць падыход і стварыць сапраўды, прынамсі, ўражанне нейкай сістэмнай комплекснай рэформы. Агулам, тое, што Матэўш Маравецкі зрабіў гэта ў дадзены момант, не выпадкова. Бо праз прыкладна 2 тыдні пачнецца новы палітычны сезон, і той крок, які робіць Маравецкі, гэта, як кажуць па-польску, учечка до пшоду. То бок выхад з ініцыятывы, каб пазбавіць сваіх канкурэнтаў у палітычнай барацьбе, перадусім на правым баку, то бок канфедэрацыю, права і справядлівасць, інструментаў для менавіта самой гэтай барацьбы. У дадзены момант Матэўш Маравецкі знаходзіцца ў афенсыве, так, то бок у наступе палітычным, а ўсе ягоныя канкурэнты ў дэфенсыве. І гэта тое, што было яму важна зрабіць. Па-другое, нягледзячы на тое, што ў гэтай праграме ёсць пэўныя рацыянальныя рэчы. Як, напрыклад, тое самае міністэрства, якое пры пэўных умовах, пры добрай рэалізацыі магло б быць, у прынцыпе, чымсьці патрэбным. Ці, напрыклад, сярод візавага падыходу называліся 2 пункты. Першы — гэта пунктовая сістэма міграцыі, пра якую я неаднойчы казаў у нашым падкасці. Такая сістэма існуе, напрыклад, у Канадзе,
у Аўстраліі. Такая сістэма існуе таксама ў Великабрытаніі. Так, дзе кожны кандыдат на тое, каб прыехаць у краіну, праходзіць праз сістэму верыфікацыі, атрымліваючы адпаведныя балы за некаторыя там пункты, так, за ўзрост, адукацыю і гэтак далей. Вось гэта, ў прынцыпе, таксама недрэнная рэч. У той жа час вялікая колькасць з'яўных прапановаў гэта чысты папулізм, які, па-першае, вельмі складаны ў рэалізацыі, ось, як, напрыклад, выхад з шэнгенскай зоны. Увогуле, нават калі паглядзець на рэакцыі палякаў у каментарах, то там таксама вельмі моцна падзяліліся ацэнкі вось гэтай прапановы, так. Некаторыя, канечне, падтрымліваюць, такіх людзей сапраўды даволі шмат. Але шматлікія людзі ўказваюць на тое, што, напрыклад, выхад з шэнгенскай зоны гэта таксама ўжо вельмі вялікі крок у выхаду з еўрапейскага саюза. Польшча і польскае грамадства дзесяцігоддзямі намагалася ў гэтую структуру патрапіць. І гэтая структура і ўвогуле ўваход у гэтую структуру дазволіў і дапамог Польшчы, канечне, не толькі ён, але ўсё ж такі гэта быў адзін з найважнейшых фактараў. Вельмі дапамог Польшча зрабіць той цывілізацыйны скачок. І тое, што правыя ў дадзены момант гуляюцца на тым, каб гэтую структуру і удзел у гэтай структуры паволі разбураць, вялікую частку грамадства таксама пужае. Рэалізацыя тых рэчаў, якія прапануе Матэўш Маравіцкі, гэта некалькі гадоў, як мінімум. Ось, некаторыя рэчы можна зрабіць даволі хутка. Напрыклад, арганізаваць міністэрства. Некаторыя рэчы можна зрабіць у сярэднетэрміновай перспектыве. Напрыклад, узяць пад больш жорсткі кантроль наплыў мігрантаў з-па-за межаў Еўрапейскага саюза. Але ёсць пэўныя рэчы, якія патрабуюць гадоў. Ось. Гэта, напрыклад, вяртанне палякаў з-за межы. Агулам, канечне ж, у гэтай прапанове Матэўша Маравіцкага ёсць таксама вельмі вялікі кампанент таго, што мы называем хлопскі розум. Ось, і менавіта хлопскі розум і вось гэтае хлопскае разумаванне кажа, што ўсё можна зрабіць вельмі хутка. Так што вось будзе выведзена такая рэформа, і на наступны дзень у Польшчы не будзе мігрантаў, ось, будуць створаныя новыя адпаведныя інструменты, але гэта так не працуе. Ось. І ніхто з палітыкаў правага боку, якія гуляюцца на гэтай тэме, не тлумачыць гэтага свайму электарату. Я на свае ўласныя вочы бачыў, як тое самае адбывалася 10 гадоў таму ў Великабрытаніі. Зноўку моя улюбёная тэма. Але я просто вельмі добра памятаю, што сярод брытанцаў, якія былі прыхільнікамі выхаду з Еўрапейскага саюза, вельмі папулярным было разуменне, што на наступны дзень пасля выхаду з Еўрапейскага саюза усе праблемы знікнуць. Але не, яны не зніклі. Вось, бо на гэта патрэбны час. Пры гэтым час даволі вялікі. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Добра, давай пераходзіць да наступнай тэмы. У нас яшчэ ёсць две прапановы рознай ступені прапрацоўкі. Першая гэта ПіС Ярослава Качынскага. Партыя прапануе дэпартаваць украінскіх мужчынаў, якія не працуюць. Што ты пра гэта думаеш? Агулам так. Права і справядлівасць Ярослава Качынскага выйшла сапраўды жорсткай прапановай дэпартаваць усіх да аднаго украінскіх мужчынаў, якія не маюць у Польшчы легальнай працы ў дадзены момант. Канечне, таксама як і з прапановай Матэўша Маравіцкага, гэта пакуль што толькі нейкія там словы і нарыс ідэі, так, бо няма законапраекту. Ось, ані ў адным выпадку, ані ў другім выпадку. То бок яшчэ немагчыма пачытаць, як бы гэта сапраўды магло выглядаць. Вось, але прапанова гучная, і, дарэчы, яна падтрымліваецца польскім грамадствам. Бо згодна з апытаннямі 63, калі я не памыляюся, адсоткі палякаў гэтую ідэю падтрымліваюць. Але давайте паглядзім і разбяремся, ці, па-першае, ці ўвогуле гэта патрэбна, ось, і ці гэта, ізноўку, не чысты папулізм. Ось, бо калі паглядзець на сухія статыстычныя дадзеныя Głównego Urzędu Statystycznego Польшчы, 95% мужчын, грамадзян Украіны,
прызыўнога ўзросту, то бок ад 25 до 60 гадоў. 95% з них уже працуюць. Так, ёсць вось гэтыя 5%, але трэба таксама паглядзець, хто знаходзіцца ў гэтым 5%. Там, напрыклад, могуць знаходзіцца мужчыны, якія былі параненыя на вайне і на дадзены момант знаходзяцца, напрыклад, на лячэнні, ці ўвогуле проста пераехалі ў Польшчу, бо яны ўжо звольненыя з вайсковай службы. Ці, напрыклад, гэта могуць быць мужчыны, якія дапамагаюць ва ўходзе за дзіцём інвалідаў, напрыклад, таксама. Такіх людзей таксама даволі шмат. Вось, то бок, агулам, як імігранты ў цэлым, вось, як і сярод беларусаў, таксама і сярод украінцаў, адсотак людзей, якія актыўныя прафесійна, вельмі вялікі, неверагодна вялікі. То бок гэтае пытанне датычыцца сапраўды вельмі невялікай колькасці людзей. Піс таксама прыкрываецца тым, што гэта спроба дапамагчы ўкраіне, якая патрабуе салдатаў на фронце. Што ты пра гэта думаеш? Ці ўсё ж такі гэта проста папулізм і праца на сваю аўдыторыю? Конечно, гэта проста чыста найчасцейшы папулізм і вось праца са сваім электаратам. Ім партыя справядлівасць гэта партыя, якая заўсёды вельмі добра умела працаваць з даследаваннем. Яны заўсёды падстрайвалі сваю палітычную праграму пад тое, чаго палякі хочуць у дадзены момант. Дарэчы, менавіта ліберальны бок заўсёды рабіў гэта значна горш. Таму у яго заўсёды была праблема з тым, каб вось патрапіць вельмі цэльна ў жаданні насельніцтва. Ці на твою думку, агулам існуюць падставы для такога закону, бо ты сказаў, што нават пакуль што праекта няма. І ці не парушэнне гэта правоў чалавека проста? Ёсць увогуле пытаннячкі, вось ці фактычна гэта з'яўляецца нават легальным, прапановы дэпартаваць людзей, якія не маюць легальнай працы. Акрамя таго, вельмі цікава, якія будуць інструменты для гэтага і якія крытэрыі, так? То бок, можна ўявіць сабе, што падыход будзе прыкладна як з картамі пабыту па працы, так, дзе даецца 30 дзён. Ось, 30 дзён, каб знайсці новую працу. Людзі, якія праходзілі апошнім часам праз сістэму рэкрутацыі, ведаюць, што 30 дзён гэта сапраўды неверагодна мала. Вось, і што ў шматлікіх прафесіях у дадзены момант рэкрутацыя можа трываць нават год. Ось, калі чалавек праходзіць праз розныя этапы, так, сумоўя, тэсты і гэтак далей. Ось, таксама і ў дадзеным выпадку. То бок, агулам, такі падыход краіны, ён неверагодна шкадлівы ў тым сэнсе, што тыя людзі, якім будзе пагражаць механізм такой дэпартацыі, яны будуць адразу у некарысных канкурэнцыйных умовах. Так? Бо тыя самыя працадаўцы змогуць вельмі хутка скарыстацца вось такой іхняй сітуацыяй. Так? Напрыклад, пагражаючы ім звальненнем, калі яны не будуць выконваць, напрыклад, больш абавязкаў, аніжэлі прапісана ў іхняй умове працы. Так? Ці, напрыклад, прапанаваць ім меншыя грошы, ведаючы, што калі яны звольняцца, то ім будзе пагражаць дэпартацыя менавіта на фронт. Ось, то бок, легальнасць і рэалістычнасць гэтай прапановы пад вялікім знакам запытання. Але, канечне ж, і ў выпадку з прапановай Матэуша Маравецкага, і ў выпадку з прапановай права і справядлівасці трэба пачакаць таксама і на законапраекты, дзе мы зможам пабачыць, як увогуле яны збіраюцца свае ідэі рэалізаваць. Бо мне самому вельмі цікава. Ну і апошняя такая тэма, хутчэй тэмка. Януш Кавальскі. Ён яшчэ больш жорстка выказаўся, і агулам ён вельмі актыўны зараз па тэме эмігрантаў і ў цэлым па ўсіх, падаецца, тэмах. Раскажы пра гэта крыху. Януша Кавальскага я вырашыў дадаць як такую вішенку на торце. Ось, каб паказаць нашым дарагім гледачам і глядачкам, што вось ёсць ідэі ад, скажам так, якія крыху больш у цэнтр. Вось гэта я кажу пра Матэуша Маравецкага. Ўсё ж такі, ўсё пазнаецца ў ты пра Януша Кавальскага так кажаш. Так. Януш Кавальскі гэта цэнтр, але цэнтр пекла. Вось, вяртаючыся вось да Матэуша Маравецкага, бо ўсё пазнаецца ў параўнанні, так? І тая ідэя вось гэтай комплекснай рэформы таварыства развіццё плюс, яна ўсё ж такі у параўнанні з ідэямі права і справядлівасці, канфедэрацыі короны польскай Грызона Брауна, гэта сапраўды нешта больш цэнтровае.
Вось. Але Януш Кавальскі гэта вось скрайнасць менавіта ўжо ў правы бок. Я казаў некалькі выпускаў таму ў нашым падкасці, што я абсалютна перакананы, што Януш Кавальскі усімі сваімі дзеяннямі, вось тым, што ён робіць, ён маша вялікім сцягам перад вачыма, перад тварам Гжэгаша Браўна і усімі сваімі паводзінамі кажа: ну вазьмі мяне, калі ласка. Ось. Бо Януш Кавальскі дакладна хоча быць едынкай у нейкай акрузе ад партыі Гжэгаша Браўна. Тым больш, што Янушу Кавальскаму можа спатрэбіцца дэпутацкі імунітэт цягам найбліжэйшых гадоў. І гэта таксама можа быць ягонай вельмі вялікай матывацыяй. Але у сваіх прапановах Януш Кавальскі ўжо дайшоў проста, на мой погляд, да сцяны. Бо галоўны пастулат Януша Кавальскага ў дадзены момант гэта што ў Польшчы не павінна быць ніводнага украінца. Вось, пры гэтым даслоўна. Канешне ж, як у выпадку, як заўсёды ў выпадку з палітыкамі, якія займаюцца чыстай дэмагогіяй і папулізмам, увогуле не прапісана, і ён увогуле не кажа пра тое, якім чынам ён збіраецца гэта рэалізаваць. Дональд Трамп у свой час таксама казаў, што ён проста пазбавіцца ад усіх нелегальных мігрантаў. Нягледзячы на вялікія намаганні, нягледзячы нават на парушэнні заканадаўства ўжо ўласнай краіны, на стварэнне структуры, якая мае проста надзвычайнейшае паўнамоцтва, рэалізацыя гэтага плану не выглядае рэалістычнай. Вось, гэта амаль што немагчыма в умовах вялікай дзяржавы. Тое ж самае і ў выпадку з украінцамі ў Польшчы. Акрамя таго, трэба разумець, што ёсць яшчэ і вялікая колькасць украінцаў і людзей украінскага паходжання, якія даўно з'яўляюцца грамадзянамі Польшчы, ці нават з'яўляюцца грамадзянамі Польшчы ад нараджэння, бо паходзяць, напрыклад, са змешаных сем'яў. То бок, тое, што прапануе Януш Кавальскі, гэта ўжо проста фактычна нейкая этнічная чыстка. І рэалізацыя такого плану абсалютна немагчымая, а тое, што робіць Януш Кавальскі, гэта проста гульня на найгоршых эмоцыях электарату і жаданні усімі магчымымі спосабамі звярнуць на сябе ўвагу ад Гжэгаша Браўна. Ну і, напэўна, у такое заключэнне, падсумаванне хочацца сказаць, што гэта ўсё пакуль што толькі словы в рэальнасці. Самая нават прапрацованая праграма Матэўша Маравецкага, як бы гэта ўсё яшчэ не законапраект нават у ПІСа. Таксама, пра Януша Кавальскага гэта твіты ці выказванні. Вось, то бок, гэта не значыць, што, па-першае, гэта 100% не значыць, што гэта прымуць пры бягучым урадзе, і гэта таксама не азначае, што штосьці з гэтага будзе прынятае, нават калі правыя прыйдуць да ўлады. Вось, таму... Дакладна. Тое, што палітыкі кажуць перад выбарамі, і тое, што яны кажуць пасля выбараў, гэта ўсё ж такі дзве розныя рэчы. Я таксама вельмі хацеў бы, каб палітыкі былі больш адказнымі і не займаліся пустой дэмагогіяй, а фактычна рэалізоўвалі свае перадвыбарчыя пастулаты. Але асабліва ў Польшчы, гэта вельмі моцна заўважальна, што палітыкі дзейнічаюць пад дудку даследаванняў. Што ім выходзіць у даследаваннях, тое яны прыкладна і кажуць. То бок яны проста кажуць людзям тое, што гэтыя людзі хочуць пачуць. Адначасова з гэтым, калі атрымліваеш уладу ў свае рукі, уключаецца вось той самы прагматызм. Бо у гэтым выпадку ты ўжо несеш адказнасць за свае дзеянні, а не толькі за пустыя словы. І таксама, як мы казалі ў мінулым нашым выпуску, нават даследаванні на свеце паказваюць, што нават неверагодна жорсткія правыя папулісты пасля прыйсця да ўлады пачынаюць лагаднець і шукаюць прагматычных і кампрамісных рашэнняў па тых ці іншых справах. Па-другое, дакладна, на палітыкаў, якія будуць мець уладу ці маюць уладу ў дадзены момант, уплываюць таксама і бізнесовыя колы. Трэба разумець, што польскі бізнес, ён ужо залежны ад мігрантаў, асабліва ў некаторых галінах, як, напрыклад, будаўніцтва, паслугі ці транспарт, і ў некаторых іншых таксама. Хачу нагадаць пра дзве рэчы. Першае, калі вы хочаце падтрымаць наш падкаст і каб гэта відэа паглядзела як мага больш людзей, то, калі ласка, націсніце падабайку, напішыце каментар у падтрымку і падпішыцеся на наш канал.
А па-другое, запрашаю вас прыйсці на другі дзень народзінаў падкаста «Зроблена ў Польшчы» 30 жніўня. Ужо літаральна на днях о 14 гадзіне мы сустрэнемся з вами у стендап-локалі. Мы там з вами абмяркуем старт новага палітычнага сезона і пагуляем у палітычны квіз. Квіткі ўжо актыўна прадаюцца, спасылка ў апісанні пад гэтым відэа. Прыходзьце, мы вас вельмі чакаем.